І ў працягу тэмы урачыстае мерапрыемства з нагоды Дня выратавальніка прайшло ў актавай зале дзіцячай школы мастацтваў 16 студзеня. Павіншаваць ветэранаў і супрацоўнікаў Шклоўскага раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях прыйшоў старшыня раённага савета дэпутатаў Александр Давыдович. С прывітальным словом да ўсіх супрацоўнікаў аддзела па надзвычайных ситуациях и ветеранов службы звярнуўся начальник отдела Виктор Крупенько. Сегодня мы отмечаем 20-летие образования службы. Люди, выбравшие данную профессию, обладают особыми качествами. Это преданность своему долгу, мужественностью, смелостью, храбростью, готовы прийти, несмотря на опасность для своей жизни, на помощь в любой экстренной ситуации. Крепкого вам здоровья, благополучия в ваших семьях, тепла, уюта в ваши дома. Еще раз с праздником. Ва ўрачыстай абстаноўцы былі ўручаны ганаровыя граматы і грашовыя прэміі тым, чыя штодзённая праца дазваляе падтрымліваць на высокім узроўні гатоўнасць падраздзяленняў па ліквідацыі пажараў, аварый і катастроф. Словы віншавання ў гэты дзень для супрацоўнікаў раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях і ветэранаў пажарнай службы прагучалі і ад старшыні раённага савета дэпутатаў Александра Давыдовича. Александр Викторович выказаў шчырыя словы ўдзячнасці выратавальнікам за такую патрэбную, складаную, напружаную и полную рызыкі працу. Добрый настрой выратавальнікам і гасцям мерапрыемства дарылі работнікі культуры і выхаванцы дзіцячай школы мастацтваў, самі работнікі аддзела па надзвычайных сітуацыях і іх дзеці. Yeah.